Вітаю усіх, хто знову черговим зімнім ужо, ну, давно уже зімнім, в принципі, вечором недельным не ведае чым заняцца і, мабыць, саме праз гэта і потрапіў да мяне на эфір. В прынцыпе, мне дуже прыемна, нягледзячы ні на тое, з якой прычыны вы саме сюды патрапілі, галоўнае, што вы патрапілі. Ось, і, значыць, ужо асноўная ваша місія, можна сказаць, на сёння выканана. Ось, тыдзень гэты быў даволі багаты на навіны, шмат усялякіх цікавых ва ўсіх сэнсах гэтага слова штук адбывалася ў свеце. Ось, у асноўным там Трамп быў галоўным, так сказать, хедлайнерам усялякіх навінаў. Ось, вітаю адразу Дар'ю Кірі. Ось, в основном там Трамп даваў всім просрацца. Ось, і Маріну Ді таксама вітаю. Ось, ну і в прынцыпе про ўсё гэта сёння неяк паразмаўляем, трошки структуруем, ну і там яшчэ і трошки про Беларусь ёсць пра што сказаць, што таксама будзе цікава, дарэчы, і некаторым украінцам пачуць. Просто для такого, скажем так, агульнага азнакамлення. Каб просто быць у курсе, як што ў свеце адбываецца. Ну і давайте пачнем. А пачнем мы з заяваў Трампа. Заяваў Трампа, якія ён там рабіў, аказаў ён тое, што было б непагана, каб Канада стала там 50 якім там, я не ведаю, не лічыў там, нейкім там, карацей, за нейкім там парадкавым нумарам штатам Злучаных Штатаў Амерыкі. Ось, непагана было б яшчэ далучыць да гэтага ўсяго Грэнландію. Ось, і было б яшчэ непагана неяк займець нейкі ўплыў на Панаму. Ось, і адразу гэта ўсё неяк пачало палохаць свет. Ось, хаця, ну, як власна па мне, ну, як бы нічога акрамя нейкіх такіх смешных саркастычных думак гэтыя заявы не выклікаюць, тому што, ну, па-першае, трэба, нягледзячы нават на тое, што Трамп абраны прэзідэнт, але да гэтага часу ён усё яшчэ не прэзідэнт. І па факту ягоныя заявы, ось, гэта не больш, чым заявы чалавека, звычайна, скажем так. І разглядаць іх неяк там сур'ёзна, як, напрыклад, там, што ён сказаў там пра Канаду ці Грэнландію, ну, что там все, будет там военное уторгнение на Грэнландію ці ў Канаду. Ну, у сучасным свеце гэта, ну, смешна пра гэта насамрэч казаць, асабліва з боку Злучаных Штатаў Амерыкі. Ось, пры гэтым там канадцы ўжо там Трюдо нагадаў ім там пра 1850 нейкі там, ці які там быў год, калі там спробовалі щось там американці долучыць Канаду, але там люлей трошки атрымалі. Ось, і на гэтым все скончылася. І потым Трюдо вырашыў, ну яго нахер, гэта ўсё. Ось, гэтага Трампа, ну, гэтую палітыку я лепш пайду ўвогуле ў адстаўку. Ось, і Джастін Трюдо пайшоў адстаўку, таму зараз там Канада трошки на такім перахрэсці, калі можна так сказаць, скрыжаванні. Перахрэсці гэта украінскае слова, скрыжаванне гэта беларускае. Ось, на такім скрыжаванні, і зараз там невядома, што там у які бок будзе рухацца. Ось, ну і таксама еўрапейскія краіны пачалі рэагаваць на тое, што, ну, як вы ведаеце, калі хто не ведае, то гэтая выспа Грэнландія, такая вялікая, ось, яна належыць да Даніі. Таму калі у вас раптам хтось запытае, якая самая буйная еўрапейская краіна з еўрапейскай самай часцінай,
Ось, можете адказваць, што Данія яшчэ валодае і Грэнландіяй. Ось, і Данія больше за Украіну. Ось, але калі браць матэрыковую Украіну, тады будзе Украіна. Ну, Россию мы не берем, тому що вона там на два континенти. Ось, і пачалі там у Європі так само неяк сур'ёзна, нават звыш сур'ёзна ставіцца вось да гэтай заявы, што ось нібыта ўсё. Трамп хоча далучыць Грэнландію да Злучаных Штатаў. І нават там паляцеў гэты там ці сын, ці кум, ці сват, ці брат, я там не памятаю хто, карацей, паляцеў у Грэнландію, і там, як напісалі мясцовыя сродкі масавай інфармацыі, нанялі гэтых людзей, скажем так, як іх назвалі нізкай сацыяльнай гэтай не арыентацыі, іншае слово, забыўся. Стары ўжо стаю. Карацей, там, усялякіх такіх тых, каму вельмі патрэбныя грошы, скажем так. У любой колькасці. З іх панабіралі людзей, якія там апраналі гэтыя кепкі Make America Great Again і расказвалі, як было б класна, калі б Трамп Грэнландыю далучыў да Злучаных Штатаў, бо ўсе гэтыя 65 000, якія там пражываюць, нібыта вельмі хочуць, каб там імі кіраваў Трамп, а не там нейкі там дацкі кароль. Ну, па факце там король такі даволі умоўны. Так, вітаю таксама Віталія Цёркіна, які, як звычайна, щось там сваёй сабачай мовай щосьці піша. Ось. Таму ладно, не будем. Сын. Дар'я Кірі пише, що сын Трампа поехал. Я просто не надаю такой вельмі великого значення, які саме там з родичаў Трампа поехал. Просто смешны такі момент, які яшчэ больш там пачаў неяк палохаць еўрапейскія краіны, і вось гэтыя замахі Трампа, што так трошки пераскочым на другую навіну, а потым зноўку павернемся да першай, што таксама трошки змусіла, калі можна так сказаць, некаторыя заявы рабіць і Макрона. І, скажем так, лідараў тых краінаў, якія нібыта прэтэндуюць на лідарства на еўрапейскім кантыненце. І гэта Францыя. Францыя, якая заявіла, ну, праз рот Макрона, скажем так, заявіла, што было б непагана стварыць нейкае такое НАТО, дзе б Амерыка не была б такой дуже ўжо вельмі жорсткай. Вось, не была на нейкіх лідыруючых пазіцыях, не мела такога вялікага ўплыву, як яна мае, напрыклад, у НАТО. Ось, і трэба нейкае такое альтэрнатыўнае еўрапейскае стварыць НАТО, каб у выпадку чаго супрацьстаяць гэтай самай Амерыцы. Ось, не могу сказаць, што гэта нейкая дурная ідэя. Уласна, мне яна падобаецца. Я б яе падтрымаў, калі б там ад мяне гэта штосьці там залежала. Таму што насамрэч такая структура была б вельмі патрэбная, хаця б проста для таго, каб самі еўрапейскія краіны маглі вызначаць вектар развіцця свайго ў плане ваенных нейкіх спраў. Таму што па факту зараз усё залежыць ад таго, што скажа Злучаныя Штаты Амерыкі. Бо там надаць зброю, не надаць зброю, нягледзячы на тое, што там гэтая зброя была купленая у Злучаных Штатаў, не могуць краіны без дазволу Злучаных Штатаў. Ось, скажем так, калі б развівалі ўласныя ВПК, напрыклад, і тыя ж, напрыклад, самалёты збольшага былі б, напрыклад, французскія тыя ж самыя міражы, і калі б яны стаялі там на азбраенні у большасці краінаў НАТО, і яны б захацелі гэтыя самыя міражы перадаць, напрыклад, Украіне, ўсё б вырашалася праз Францыю. А праз Францыю ўсё вырашылася значна хутчэй, на мой погляд, чым праз Амерыку. Таму стварэнне, уласна, такога
альянсу военного сама. Здесь по принципу месцазнаходжання, скажем так, і ў гэтым плане я маю на ўвазе Еўропу, было б вельмі непаганым, і яно б давала б магчымасць развіваць самы ўнутрашні еўрапейскі ВПК, ось, і грунтаваць развіццё далейшай военной палітыкі і бяспекавай палітыкі саме ось на магчымасцях уласна еўрапейскіх, а не спадзявацца там на тое, што там, як там кажуць, запад нам паможа. Таму ў гэтым плане гэтая ідэя, скажем так, не астатня. Таму я думаю, да гэтай ідэі яшчэ будуць павяртацца і неаднаразова. Ось, але што там Трамп? Трампа раптам пачалі наваціць у тым, што ён стаў ужо нейкім імперцам. Ось, і імперскі Трамп, ось, як я у размове з Тымурам Філоненка жартаваў, што каб развеяць гэтыя ось ілюзіі пра імперскасць Трампа, Трамп мае знішчыць імперію пінгвінаў на Антарктидзе, таму што гэтыя нават не прыхоўваючы сваіх пасадаў імператарскія пінгвіны ўжо зайграліся там у сваю імперскасць. Ну і гэта быў жарт прыкладна таго ж узроўню, як і трэба далучыць Грэнландію да Злучаных Штатаў Амерыкі. Вядома, з якіх прычынаў гэта ўсё робіцца. І тут мае дачыненне таксама і тая ж самая Панама, на якую там Трамп хацеў бы накласці свае рукі. Ось, ну, калі вы глядзіце на мапу, там не дужа гэта ўсё зразумела, але калі паглядзець уласна на глобус, там уже будзе больш зразумела, і сама дзе знаходзіцца Грэнландія і дзе знаходзіцца уласна Расія. Таму што сама там праз нейкія гэтыя грэнландскія межы пралягаюць некаторыя маршруты гэтых ледакольных расійскіх шляхоў, дзе праз пракладанне ледаколамі маршрутаў Расія скарочвае, скажем так, марскія свае перавозкі ў заходні свет, калі можна так сказаць. Ось, і тое ж самае адбываецца і ў Панаме, там гэты панамскі праліў. Ось, і пэўнай часткай ён там кантралюецца кітайскімі інвестарамі, калі можна так сказаць. Што таксама вельмі непакоіць Трампа, таму што сам гэты самы праліў, ён дазваляе скарачаць маршрут з Кітая да Еўропы. Ось, і не трэба там аплываць, па-перша, праз Індыйскі акіян, не трэба там аплываць в Афрыку, а проста можна праз Ціхі акіян праплыць. Ой, выбачце, хтосьці ўзгадвае мяне. Спадзяюся, што не Трамп, што не дайшло. Не дайшоў да яго мой жарт пра імператарскіх пінгвінаў. Ось, і такім чынам просто Трамп хоча кантраляваць гэта ўсё. Кантраляваць, каб уплываць. Ну і другой такой навіной, якую захедлайнерыў, калі можна сказаць, Трамп, гэта тое, што не сам ён, дарэчы, гэта сказала, там нейкае ягонае акружэнне заявіла, ще в Панаме знамениты панамскія офшоры. Ну, напэўна. Ось, аточэнне Трампа заявіла пра тое, што нібыта гатуюцца ўжо перамовы з Пыняй. Ось, і нібыта Трамп там ужо гатовы размаўляць з Пыняй. Ось, і адразу гэта ўсё падхапілі расіянчыкі, таму што гэта ім вельмі зручна. Ось, да таго ж, калі гэта інфармацыя там не з боку нейкіх расійскіх уладаў пайшла, а саме з боку Трампа, што дазваляла, скажем так, маніпуляваць у плане таго, што ось, все, ось яна перамога ў Украіне, зараз ось Трамп прыйдзе, а Трамп гэта ж наш, ён жа
русский. Колькі там гэтых было ў свой час, там калі Трамп быў прэзідэнтам, было гэтых мемаў, где там гальштук там у Трампа ветрам нібыта перагортвае, а там гэты самы савецкі сцяг з серпом і молатам чырвоны. Ну, зразумела, што там все гэта было прафоташоплена, але нібыта ось так. І там і прыпіска нібыта Штирліц яшчэ ніколі не быў так блізкі да правалу. Ось, і гэта ўсё у Расіі вельмі там пашырана, гэта ўсе вераць, што Трамп ён такі, ён прарасійскі. Ось, у чым уласна у мяне ёсць сумневы. Ось, і пачалі разганяць вось гэта, што ўсё, Трамп будзе сустракацца з Пуціным, там нібыта што дзе як, але ну ні адзін бок не даваў нейкай канкрэтыкі. Ось сёння там я чытаў, што нібыта там Швейцарія заявіла, што яна магла бы быць там нейкай пляцоўкай, дзе маглі б сустрэцца Трамп і Путін, таму што я вам нагадаю, што Путіна та вызналі гэтым самым у міжнародны розшук по гэтаму, як яно там рымскае права, ці як яно там называецца, гэты статут, які там багата хто падпісаў, але гэтак жа сама, як багата хто падпісаў, ужо некаторыя і хер паклалі на яго і не заарыштоўвалі Пуціна, які прылятаў у іх краіну. Так, напрыклад, зрабіў Казахстан, калі я не памыляюся. Ці Манголія. Не памятаю, ці Казахстан, ці Манголія. Здаецца, Манголія. А мабыць, і Манголія, і Казахстан. Ось, карацей, такое. Таму ось, як Путін дабярэцца сам да Швейцаріі, таму што, каб, скажем так, даляцець самалётам да Швейцаріі, трэба будзе там праз некалькі такіх краінаў пераляцець, якія не вельмі та і хацелі б, каб нават у паветраным простары іхняй дзяржавы Путін з'яўляўся. Вось, Марына Ді падказвае, што Манголія гэта была. Ось, значит, Монголія. Я пам'ятаю, що десь там з той степі щось там було. Ось, тому поглянемо. Ну і Трамп почав ще там казати, що ось літерально там, навіть не Трампа, а знову ж його оточення почало казати, що ось літерально там у ближайший час уже може відбутися там телефонна ніяка розмова поміж Путіним і Трампом. Ось, і все гэта, карацей, такое. Ну і падсыпаць сёння пачаў Уолтс, гэта прадстаўнік будучы, не дзейсна, будучы прадстаўнік Трампа з пытанняў нацыянальнай бяспекі, калі не памыляюся. Ось, прызначыў яго Трамп і, скажем так, зацвердзіцца яго пасада, калі Трамп будзе ўжо і інаўгураваны і атрымае статус прэзідэнта. Тады вось гэты все ягоныя зацвердзяцца все вось гэтыя пасады, які з людзьмі, якіх ён на гэтыя пасады ўласна абраў. Усе Уолтс там, калі не памыляюся, займае пасаду там міністра з нацыянальнай бяспекі. Ось, і ён таксама пачаў там казаць, што ось нібыта Грэнландія, і калі раптам там мы не зможам дасягнуць нейкім дэмакратычным шляхам сваіх мэтаў, мы нібыта і ваенным шляхам зможам гэтых мэтаў дасягнуць. Што зноўку выглядае вельмі смешна, ось, асабліва на фоне некаторых момантаў, такіх як, напрыклад, Афганістан. Ну, але там зразумела, што там больш бідон нарабіў Афганістана, чым Трамп. Ось, але, скажем так, праз такія заявы можна трошки абасрацца, калі іх не здзейсняць. І, в прынцыпе, так яно, на мой погляд, і адбудзецца, што ніякую ніякую Грэнландію захапляць ніхто не будзе, а хутчэй за ўсё там пра штосьці там будзе нейкая дамова. Ось. А датычна Панамы, ну, Панама не настолькі там развітая краіна в эканамічным плане, ось, і по факту там увесь яе доход і бюджэт складаецца ось з гэтага панамскага каналу. І
Ось країна, яка, як Саудовська Аравія, яка живе, власне, за рахунок нафти, ось, так і Панама живе за рахунок ось гэта каналу, праз які там товари прям ганяють у Європу з Азії. Якраз в Афганістані все не робив Трамп, а Байдену було дано лише 4 місяці. Ну, я пам'ятаю, що там щось було пов'язано ось з їм, просто, здається, все це наробив там, мабуть, і Трамп, але кончаткове рішення про те, що треба там згортуватися, вже приймав Байден, а його ж він знову ж приймав просто як де юре. Тому що, ну, якби іншого рішення прийняти було немагчимо. Можна було просто там, скажімо так, можна було тактично відступити ці обосратися. І вирішили тактично відступити. Ось так, коли так казати вже метафорично. Ось, тому ось так. І щось там ще Волт насипав, я просто вже не пам'ятаю, тому що літерально опошніми днями, опошні ось години літерально до стріму, він там щось накидував, скажімо так, на вентилятор. Ну ось, наприклад, Дональд Трамп не виключає будь-якого сценару, у тому ліку і силового задля приєднання Гренландії до Злучених Штатів Америки, заявив Майк Волц. Ось, він же казав про телефонну розмову з Путіним, максимум, яка відбудеться ближайшим часом. Ось, ну і повідомив він так само про те, що вже йде підрихтовка до перемовин Піпи і Трампа. Сказав, що Україна не хоче воювати, бо не мобілізує 18-річних. Ну там, так, він казав, і більше там казав про те, що нібито Україна вимагає, щоб всі інші країни пайшли ось у ва-банк з гэтай ось війною в Україні, але при гэтым сама у ва-банк ісці не хоче. І нібито якось одну з гэтых самих причин, чому ось нібито Україна там не робить ставку на все. Ось це те, що вони там, Україна не мобілізує 18-годових. Ну, з одного боку можна і на гэта спасылацца, але з іншага боку я ўпэўнены, што все ж таки і ваеннае, і палітычнае, а ў некаторых выпадках гэта адно і тое ж, кіраўніцтва Украіны, яно разумее, што гэтая вайна на прыкладзе 2014 году, гэтая вайна, яна не вырашыцца ось такім ось якімось там штуршком, що ти там мобілізуєш там усіх, наприклад, навіть кого ти можеш мобілізувати, хто там зараз стоїть там у этом резерв плюсі, там, каля мільйона, це там 750 тисяч опошнє, що я там чув там зареєстрованих, ось про додаток резерв плюс. Ось, і ти мобілізуєш їх всіх, і нібито ось ця мобілізація дасть тобі перемогу. Ну, не дасть на перемогу. Тому що, ну, трошки не так зараз сучасна війна працює, і не колькостю бойцов яна вырашаецца. Тому що, ну, по-перше, гэтых бойцов треба чимсь азброіць. Треба як мінімум стрілецькую зброю їм дати. І знову ж ти со стрілецької зброї ти не знішиш ніводного танку. Ну, кольки там треба, бо якщо не вивели формулу, кольки треба там з калаша куля потрапіць у танк, аби ён быў знішчаны і не меў магчымасць працягваць бой. Там просто мільён, калі там не мільярд. Таму гэта лічыцца як немагчыма. І зноўку ж мы прыходзім да таго, што, скажем так, чалавечы рэсурс, людскі рэсурс, ён не з'яўляецца паказальным для перамогі. І тобто, мобілізаваўшы нават гэтых 18-гадовых, нібыта збольшыўшы праз гэта колькасць,
тых, хто можа быць мабілізаваны, ты вайну не выйграеш. Ну, калі мы прынамсі вось гэтую вайну з Расіяй зараз. Таму што гэта не кавалерыйскія баі, якія былі там яшчэ там 100 гадоў таму. На 100 гадоў ўжо былі мушкеты і гэта ружья. Ось, і нават тады, ну, людскі рэсурс не ўсё вырашаў. Ось, нават вось у баях там, рыцарскіх і так далей таксама людскі рэсурс вырашаў не ўсё. Так большасць можна было, і там вось можна было самазадавіць вось колькасцю, калі там у цябе вельмі пераважная колькасць. Але зараз, ну, гэта так не працуе, бо любую колькасць можна знішчыць пэўнай тэхнікай, пэўнымі іншымі засабамі масавага ўражання. Таму гэта, скажем так, людскі фактар, ён не настолькі ўплывае ўжо на сучасную вайну. Больш уплывае гэта тэхніка, гэта усялякія іншыя засабы масавага ўражання, дыстанцыйнага ў першую чаргу ўражання. Ось, гэта знішчэнне той же самай лагістыкі, ось, магчымасць наносіць удары ўглыб і знішчаць гэтую самую лагістыку яшчэ на яе пачатку, ось, і гэтак далей. Ну, а тут як бы людскі рэсурс, ён не настолькі патрэбны. І зноўку ж, калі браць гэтыя ж самыя заявы, Зеленскі там не кажа, а давайте вы увядзеце войска, у нас ва Ўкраіне уже няма каму воевать, няма каму там, вы нам надавалі гэтых там чезетак, надавалі нам скараў, там аэрак 16-х надавалі, М16-х надавалі, няма каму трымаць, давайте там сваіх людзей надсылайце. Ну, не пра гэта ж просіць Зеленскі. Зеленскі просіць даць гарматы, даць ракеты, даць пускавыя ўстаноўкі, даць дазвол выкарыстоўваць всю даступную зброю па тэрыторыі уласна Расіі, даць там важкую тэхніку, танкі, бронетранспарцёры, бронёваныя машыны, самалёты, гелікаптэры, калі яны там ёсць, таксама лішнімі ніколі не будуць. Вось гэта просіць даць Зеленскі. Там ракеты для супрацьпаветранай абароны, там рэбы усялякія і гэтак далей. Вось што просіць Зеленскі. Ён жа ж не просіць людзей даць, каб вось гэты Уолт сказаў, што а вы не мабілізуеце 18-гадовых, таму вы неяк, ну, несур'ёзна ваюеце. Но гэта смешна, насамрэч такое чуць. Вже під час франко-англійської війни англійці з меншим військом виграли завдяки англійським лукам, які були далеко били, напевно, далеко на відміну від арбалету. Поляки теж сьогодні сказали, що вони не будуть воювати в Україні, коли одне, що від них просять зброю. Так самое прикольное это у чим, що всі кажуть, а поляки не будуть воювати в Україні. Да і нахер тут гэты поляки, власне, не потрібні. Зброю, блядь, дайте. Дайте зброю, дайте чим стріляти. І під чим стріляти я маю на увазі там не калаші свої старі, ще там з радянських, совєтських часов, які там у вас засталися, віддайте. Ну, але коли їх віддадуть, так само буде не в мінус, скажем так. Дайте танки, дайте снаряды для танков, дайте гаубицы, дайте пушки, дайте снаряды для гэтага ўсяго, каб гэта можна было выкарыстоўваць. Бо гэта патрабуе Зеленскі. Ён не патрабуе там, дайте нам мобілізацыйны ресурс свой там польскі. Давайте трошки там пшекаў кинем где-небудзь там под Покровск. Хай там іх там трошки распердаляе. Ну, не пра гэта ж кажа Зеленскі. Ён патрабуе зброю. А зброя гэта ў першую чаргу гэта магчымасць. А рэалізоўваць гэтыя магчымасці змогуць ужо і украінцы, і тыя украінцы, якія ёсць нават зараз ва Ўкраіне. Яны змогуць все гэта рэалізаваць. Адзінае, што зноўку ж, ну, каб страляць трэба, каб было з чаго страляць. Бо як вы памятаеце, напрыклад, там у мінулым годзе, уже напэўна пазамінулым было, калі там абстрэльвалі некаторыя гэтыя самыя інфраструктурныя аб'екты,
Ну, що просто скончалися ракети, бо там пускова установка ППО Петріот має 4 ракети. Ось, і там установка, яка стояла на обороні там ніякої там станції, підстанції, не пам'ятаю там чого докладно. Ось, і вона випустила всі свої 4 ракети. Ось, по 4 целях і збила ці 4 цілі. А коли там летіло 7, а у тебе просто нема чим збити. Як мобілізація 18-годових тут допоможе, блядь. Коли у тебе там, умовно, до тебе летить у певне місце летить 7 кинжалов, а у тебе есть только 4 ракеты Patriot, как сбить эти 7 кинжалов. На вот F-16 он только 6 ракет максимум сбивает, маючи под крылами 4 ракети повітря. Ось, а як це робити? Напевно, по думках Майка Волца, треба 18-годових мобілізувати. І це допоможе збивати кінжали відсутнюючими ракетами для Петріотів. Тому це все виглядає, ось ці ось дойобки до мобілізації 18-годових виглядають, ну, просто комічно. Принаймні для людей, які, ну, плюс-мінус хоча б шарять, скажімо так, у цій ситуації. Бо для всілякого сміття, яке там не розуміє, що і як відбувається, їм кажуть, вони не мобілізують 18 годових. Він такий, да, а ось Америка мобілізувала 18 годових. Тому ось Америка крутая, а українці там смокшуть бібу. Нехай, і все, і навіть не доєбуються до нас, що ми там щось не робимо. Ну, это смешно. Як показало польське опитування, поляки навіть за Польщею воювати не будуть. Наші 18-річні не супермени, які будуть ловити ракети, зато корейці в полон взяли. Так, до речі, ось офіційні вже перші паўночнакарэйцы паўночнакарэйцы пачалі патрапляць у палон. Ось, і гэта вельмі добрая навіна. Ось, і хочу, хай там такую на свою невялікую медыйнасць, адсутнічую, я б сказав, медыйнасць, ось, але скарыстацца магчымасцю і прасунуць, вітаю таксама Наталью Поліщук у чаце, і прасунуць ідэю, якую прасоўваў Владимир Золкін. Ось, якая там потрапіла мне неяк. Ён казаў про тое, што гэта патрэбна зрабіць розгалас, і розгалас гэты маюць рабіць не нейкія украінскія там медыа, не 5 канал, не 24 канал, не па марафоне маюць паказваць ось гэтых самых паўночнакарэйскіх палонных, а патрэбна запрасіць паўднёва-карэйскія сродкі масавай інфармацыі, еўрапейскія сродкі масавай інфармацыі, там BBC, там, хуесі, там всялякие, гэта, я не ведаю, хто там, якія там, гэта, навінарныя службы яшчэ там застаюцца ва ўкраіне. І каб яны ось размаўлялі з гэтымі ось паўночнакарэйцамі, ставілі ім пытанні, атрымлівалі адказы і паведамлялі пра тое, што вось гэтыя паўночнакарэйцы з паўночнай, уласна, Карэі прысутнічаюць ужо на тэрыторыі Украіны. Не просто там дзесьці ў Курскай вобласці дапамагаюць там гэтыя самыя акопы капаць. А ось яны ўжо тут ва ўкраіне выкарыстоўваюцца як, ось, не ведаю, там гарматнае мяса ці там як штурмавыя нейкія загоны і гэтак далей. І пра гэта маюць казаць не ўкраінскія сродкі масавай інфармацыі, а сама міжнародныя, там еўрапейскія, так незалежныя ад Украіны сродкі масавай інфармацыі. У гэтым я з панам Владимиром Золкіным цалкам згодны, таму што сама так і мае адбывацца розгалас. То вони, напевно, раді. Особливо корейський і японський. Ну, про японських... Это ви маєте на увазі, каб яны распаўсюджвалі, ці просто японскіх гэтых самых ваяроў пакуль што не бралі ў палон, і японскіх я ведаю толькі на баку Украіны, якія змагаюцца, і некалькі чалавек я нават асабіста там бачыў
японца, калі быў у другім інтэрнацыянальным легіёне. Ну, російські пропагандисти сказали, що зайшли, вкрали. Ну, це звичайно, що ну, не будуть вони там казати, що насамрэч так і так далей. Ну, ось, але, скажімо так, треба просто неяк випраўдоўвацца, што нібыта мы не выкарыстоўваем іншых гэтых самых военных іншых краінаў для сваіх захопніцкіх войнаў. Яны там нібыта дапамагаюць у тылавой справе. Хаця, ну, насамрэч не так. От вітаю таксама Тимура Філоненка. Ось, до речі, Тимуру раджу затрымацца, бо апошняя навіна, ну, ось, якую про якую будем размаўляць, якраз ось пра блогерство. Ось, пов'язане з блогерством. Ось, і, мабуть, щось для себе цікаве Тимур у гэтай навіне адкрые. Так, і перад тым, як мы да гэтай... О, Ілюху таксама вітаю ў чаце. Мы перайдзем да гэтай самай навіны. Я вам нагадаю, што было б непагана, каб вы поставілі там уподобаечку якую-небудзь. Зараз паглядзім, колькі іх там. Ебать, 12. 12 подобаек. Ось, потужно. Ось, поставили подобайку, и калі гэта відео, трансляцыя выйдзе уже як відео, написали які-небудзь каментар. Напрыклад, датычна таго, ці лічыце вы, што Трамп захопіць Грэнландію. Ось, і, мабыць, я пытанне зраблю. Што хутчэй захопіць Трамп Грэнландію, ці імператорскіх пінгвінаў у Антарктыдзе. Ось, якую імперію хутчэй зруйнуе Трамп? Дацкую імперію і захопіць Грэнландію, ці антарктычную імперію і захопіць імператорскіх пінгвінаў? Ось, пра гэта можете напісаць у каментарах. Ось, таму што апошнім часам перасталі вы неяк пісаць каментары, і праглядаў стало так трошкі паменш. Ось, таму што я вам нагадваю, што гэта не тое, што мне там няма чым заняцца, і я там доўгімі зімовымі вечарамі сижу і читаю ваши каментары, таму што больш мне няма чым заняцца. Ось, таму што алгарытмы Ютуба так працуюць, і для таго, каб штосьці там прасоўвалася дзесьці і неяк развівалася хоць якасць. Ось, трэба, ось, каб гэты алгарытмы працавалі, а для гэтага трэба пісаць каментары, ставіць падабайкі, пашыраць гэтае відэа, там посціць ва ўсялякіх сваіх сацыяльных сетках і гэтак далей. Ось, і да апошняй навіны, в прынцыпе, яна з'явілася яшчэ ў сярэдзіне тыдня 8 числа. Што выйдзе фільм, нейкая беларуская там кантора, ці што там, я так і не зразумеў, хто там, зараз пагляджу, ці напісана там увогуле, хто гэты фільм будзе выдаваць. Напісана толькі на якім тэлеканале выйдзе. Ось, але не напісана, хто яго, гэта самае. Хто там, хто замоўнік. Ось, выйдзе фільм, які называецца, тут таксама незразумела, называецца «Адзін з нас» или «Адзін из нас», што таксама ўсё ж такі мае значэнне. Ось, і пра каго б вы думалі, гэты будзе фільм? Пра якога-небудзь, калі думаеце, што пра якога-небудзь ваяра беларускага, які там гераічна змагаўся і загінуў за волю Украіны і Беларусі, то хуй там, я вам скажу, таму што гэты фільм будзе пра Сергея Ціхановскага, мужа той самай Святланы Ціхановскай. Ось, і саме пра яго выйдзе фільм. Глядзець яго я хутчэй за ўсё не буду, ось, таму што мне ён, напэўна, будзе нецікавы. З якой прычыны ён не будзе нецікавы?
Ён мне будзе нецікавы, таму што хутчэй за ўсё у гэтым фільме я не пабачу таго ўрыўку, які Сергей Ціхановскі запісаў дзесь, мабыць, па дарозе у Крыму, у які ён заехаў у незаконны з кропкі гледжання законаў Украіны спосаб, а ўласна праз Керченскі мост. Ідзе ў машыне, ён кажа пра тое, што русский мир, он гораздо шире, чем территория Российской Федерации. Там, хутчэй за ўсё, не будзе расповеду пра тое, якім жа чынам нейкі блогер з сяла, умоўна кажучы, неяк так неверагодна раскруціўся за вельмі кароткі прамежак часу. Раскруціўся да таго, што на ягоным канале, на якім 200 000 подписчикаў ёсць зараз, але ў свой час там раптоўна было па 400 і па 500 000 праглядаў на ягоных відэа. Хутчэй за ўсё у гэтым фільме дакументальным, прычым, дарэчы, не будзе таго, як Сергей Ціхановскі ездзіў у Маскву і павяртаўся з не рот ебаць якой добрай тэхнікай саме для сваёй блогерскай дзейнасці, і меў грошы наймаць людзей дзеля таго, каб быў яго ўласны аператар, гукарэжысёр і гэтак далей, якія атрымлівалі зарплату. І адкуль жа грошы ў гэтага Сергея з сяла браліся пасля паездак у Маскву? І можна было б, канешне, неяк так паразважаць і падумаць, напэўна, шабашыў там дзе-небудзь на будаўніцтве, там штукатуры і гэтак далей. Але штосьці мне кажа, што падказвае, што ўвогуле не ў такі спосаб здабываліся грошы у Сергея Ціхановскага. І з'яўляліся вось гэтыя і тэхніка, і гэтак далей. Всё гэта не праз штукатурку з'яўлялася сама і прывозілася з Расіі. І, напэўна, і не праз гэта не будзе ў фільме і таго, што а чаму гэта на канале з стабільнай, скажем так, умоўна стабільнай колькасцю падпісчыкаў раптоўна пасля таго, як Ціхановскага затрымалі, яго відэа, якія пачалі выходзіць на гэтым канале, з такой колькасці праглядаў, як 300-400 000, а там былі такія колькасці праглядаў, раптоўна знізіліся на 5-6 000. Хаця просто все, што змянілася, гэта чалавек сеў, а відэа працягвалі выходзіць. Так, не на тую тэму, але з такой колькасцю падпісчыкаў, калі у цябе 300 000 падпісчыкаў на канале, там відэо, напрыклад, тваёй жонкі пра тое, што цябе там затрымалі, і замест цябе на прэзідэнцкую пасаду прэтэндаваць будзе сама яна, і тут раптам бах, і гэта відэо замест 400 000 праглядаў, як мінулае, набірае 6 000 праглядаў всяго-навсяго. І адкуль жа гэта такое? Як жа гэта ўсё? Ну, хутчэй за ўсё, у гэтым фільме «Адзін з нас» пра гэта таксама нічога сказана не будзе. Але вось, як вы ведаеце, як Тымур, уласна, ведае, таму што чалавек, які, скажем так, працаваў у гэтай сферы і працуе зараз у гэтай сферы і сістэме, ведае, як гэта робіцца. І для чалавека, які хоць якісь розум мае, нескладана там зайсці на канал, які называецца «Страна для жизни», адматаць ролікі там на пачатак гэтага каналу і паглядзець, якая там актыўнасць. І з якога моманту раптам там пачалі там, з 1000, з 2-3 000 праглядаў, раптам папулярнасць Ціхановскага, калі верыць праглядам, уласна, узлецела прямо до 400, на сваім піку там нават 500 000 некаторыя ролікі набіралі. І можна было сказаць, а просто цікавы контент. Цікавы контент, які набіраў там столькі ось праглядаў. А потым гэты контент перастаў быць, калі Ціхановскі заявіў, што ўсё, я іду ў прэзідэнту, як захацелі мае падпісчыкі, дарэчы. Таму што саме яны змусілі яго пайсці ў прэзідэнты. Раптоўна так. Вырашылі падпісчыкі, што вось гэты хлопец з сяла,
які ездзіць па Беларусі і распытвае усялякіх там дзедоў, а чаму ж вам так хуёва жывецца, ось, і потым дадае ў канцы галоўнае, гэта ж самая фішка, калі там кажа, все херова у нас, і гэты вось блогер мае дадаць, ну, страна для жизни. Ось, і гэта вельмі якасны, цікавы контент, які там по 500 тысячаў прагляду набірае. Ось, але раптоўна ось ён сядае ў турму і все. І ролики стаюць нецікавымі. І іх раптоўна пачынаюць праглядаць всього толькі там по 5, по 6, і там час ад часу там на 10 тысяч залетаюць. Ось, і все гэта вельмі добра прасочваецца. Але потым гэтак жа сама прасочваецца і тое, што калі Ціхановская з'ехала з краіны, ось, і яе, скажем так, і падсела на еўрапейскія гранты, і раптоўна зноўку з 10, 12, там 15 тысячаў праглядаў на роликах на гэтай самай стране для жизни, раптам прагляды у космос. У космос полетели, і раптом знову стало всім цікаво. І знову почали там по 40, по 50, по 100, по 200 тисяч проглядів. Ось, некі рубрики почали з'являтися на кшталт, як там, «Щоденник президента» рубрика з'явилася. Ось, там Тихановская там у Норвегії, Тихановская там у Польщі, Тихановская у Литві. Ось, і почали знову стало цікаво. Ось, і неяк у головах нормальных людей 2 плюс 2 складаецца. І разумеецца, што гэта все не, скажем так, як то называе, як жывы трафік. Што і гэтыя падписчыкі, якія там з'явіліся раптоўна у Сергея Тихановскага, ось, гэта не тыя самыя людзі, якія просто глядзелі гэтае відэа і закохваліся у тое, чым жа займаецца Сергей Тихановскі, тому што вельмі была цікавая у яго справа. Ось, і гэта не жывы трафік быў. Ну, не трэба быць там гэтым самым прасветленым Буддай, каб зразумець, што гэта не жывы трафік. Што ўсё гэта накручана, і накручана гэта за грошы. І грошы гэтыя Тихановскі зарабляў не штукатурящей сцены ў Москве. Ось. І зразумела, што ну, і не Лукашенко плаціў. Просто хтосьці вырашыў стварыць такую вось нейкую альтэрнатыву, каб параздражняць Лукашенку, каб мець на Лукашенку больш уплыву. Ось, каб даць яму зразумець, што ось, калі ты не хочаш, у нас ёсць ось Сергей Тихановскі, які там ось за гэтую ось падачку якую-небудзь готовы там рвать свою сраку, ось, и так далее. И казать про то, что русский мир, он куда шире, чем границы Российской Федерации. Ось, и сама с фоткой гэтага самого Сергея Тихановская на своей папочцы, Светлана Тихановская дагэтуль ходить по усялякіх еўрапейскіх мерапрыемствах і на усялякіх падчас усялякіх фотосесій, трымае гэтую папачку такім чынам, каб харя гэтага самага Тихановскага была вельмі добра усім бачная. Таму, ось, калі так коротко казаць, гэта тыя прычыны, з якіх мне гэты фільм будзе нецікавы, таму што вось гэтыя факты, якія мне, уласна, былі цікавыя, ось, і каб іх пацвердзіць, я нават сёння хвілін 20 я вытраціў, каб прагартаць вось гэта на 5 гадоў назад усе відэа, якія там выходзілі на гэтай стране для жизни. Ось, і вось гэта такое міні-даследаванне правесці. Ось, і таму мне ўжо гэтае кіно не цікавае, таму што я даследжанне сваё я ўжо, можна так сказаць, завершыў. Ну а пра тое, як Тихановскі ездзіў у Расію і павяртаўся з купай грашэй і ўсёй неабходнай тэхнікай для вядзення ўласнага свайго блогу, для аплаты заробкаў тым людзям, якія там монтавалі гэтыя відэа, там займаліся гукам, карцінкай і гэтак далей. Таксама адкуль у чалавека з села гэтыя самыя грошы раптоўна ўзяліся? Magic. Ось, ну давайте почитаем ваши комментарии.
Будуць з него Навальнага рабіць. Не, там будзе гэты Нельсон Мандела, гэта будзе Віктор Бабарыка. Дарэчы, Віктора Бабарыку таксама на гэтым тыдні падсвяцілі. Гэта кіраўнік беларускага Белгазпромбанку. Ну, карці, беларускага Газпромбанку. Ось, яго падсвяцілі на гэтым тыдні, нібыта там колькі там 3 гады ён там нібыта быў інкамунікада. Ось, да яго нічога там не даходзіла, ніякіх звестак не было. Ось, яго зараз ось падсвяцілі, нібыта ён там такі апрануты, все там паголены, все як трэба. Схуднуў звычайна, ну быў жирны, тлусты, выбачце. Быў тлусты, стаў трошки менш тлусты. Ось, але нічога. Так, ну так ось, з Віктора Бабарыку будуць рабіць Нельсона Манделу, хутчэй за ўсё. Пицца одна качка выходит. Ботики перестали дивитись. Ну так, просто, скажем так, сенс-то был у чым. Стваралі яго як проект супраць Лукашэнкі на выборы, а тут раптам раз і все. Проект прагарэў, таму што Ціхановскага пасадзілі. І ён не змог асабіста падаць подпісы. І замест яго подпісы падала ягоная жонка Святлана Ціхановская, і уласна яна балатавалася на выбор. Таму гэтую канторку прыкрылі і фінансаванне часткова прыкрылі. А потым, калі зноўку гэты праект пачаў быць уплывовым, ось, і яго зноўку можна было выкарыстоўваць як ціск на Лукашэнку нават пасля таго, як Ціхановскую ўжо выгналі ў Еўропу. Напрыклад, як зрабіў гэты, ой, хто ж там, Эхо Москвы, Венедиктаў. Венедиктаў, які запрасіў Ціхановскую на Эхо Москвы. Ось, гэта было ўжо пасля усялякіх гэтых заяваў Ціхановскай, что Путин мудрый политик, мудрая Москва видит же, как все происходит в Беларуси. Ось, пасля гэтага ўсяго Венедиктаў з Эхо Москвы запрашае яе на сваё гэта Эхо Москвы, дзе ёй ставіцца запытанне пра інтэграцыю. Ці, калі б яна была прэзідэнтам, як яна лічыць? Ці патрэбна была б інтэграцыя большая Беларусі і Расіі? На што яна сказала, ну, калі вы бачыце, што трэба яшчэ больш неяк інтэгравацца Беларусі з Расіяй, ну, я не бачу прычын, чаму б нам не інтэгравацца. Хаця мы і так уже там інтэграваныя, што там ужо і няма чаго інтэграваць. Заявіла спадарыня Ціхановская пану Венедиктаву. Таму, а пасля гэтага вось выступу праз тыдзень у Сочы Лукашенко подписывае 36 дорожных мапаў з 37 магчымых пра супрацу ў межах саюзнай дзяржавы з Расіяй. І ви питаєте, як працюють спецслужби. Ось так і спецслужби працюють. Ось плюс-мінус. Тимур гарний лайфхак виводити чатик на екран. Ну, у моєму випадку він гарний, тому що просто, ну, чатик не несеться. Коли б там у мене було там 150 хоча б чоловік, і там кожен щось писав, і воно б просто летіло з такою хуткістю, що не поспівалося б читатися і не поспівав би звертати на це все увагу. Так, та ми вже бачили, скільки в них проголосували. Надіюсь, на тракторі Білорусі. Ні, не на тракторі Білорусі. Він їздив. Івані, чи були в Білорусі опозиціонери, які не були завербовані Москвою? Нема таких. Нема таких опозиціонерів. Нават гэты, як його зараз, Лебедька, які там у офісі Тихановської, які там займає нейкую такую смешную посаду, дарацца по конституційній, блядь, реформі. Блядь, вогуле. Там можна дарацца і по подбору туалетного паперу там пайсці. Офіс Тихановскай, але ось Лебедька. І выкатваліся нават скріншоты ягонага ліста, які ён падпісваў, ліст пра супрацу з камітэтам дзяржаўнай бяспекі Беларусі. Ось, таму гэты чалавек пад подпісам.
Так, напевно, нормальних ліквідував Лукашенка. Там всі були ліквідовані. Навіть той самий Захаренко, про якого я неодноразово казав, Захаренко, який був міністром внутрішніх справ, які там навіть неякі, скажімо так, по загаду Лукашенка неякі речі там робив у 94-95 годі. Але в 96-му, здається, зробив таку заяву, коли там нейка справа всплила про, як він сказав, незаконне використання бюджетних сродків на власну користь. От, причому сказав він гэта з трибуни у парламенті. Ось, на що Лукашенко на його образився, і Захаренко знік. І дагэтуль невядома, дзе Захаренко до гэтага часу. Гэтак же сама знікалі журналісты, і праз гэта ж сама Шеремет быў вымушаны ўцякаць ва ўкраіну, але і ва ўкраіне Шеремет таксама знайшоў свой, скажем так, апошні прытулак. Справу з Шереметам, дарэчы, дагэтуль невядома. Хто, што, за што і гэтак далей. Афіцыйных ніякіх дзеяў здзейснена не было. Так, да калі мы казали, що нам треба зброя, Тихановська виходила і рахувала, скільки, типу, вони могли зробити років про Білорусь. Щось не зовсім я зрозумів. Не зовсім зрозумів посил. Напевно, там десь не тое слово надрукували, чи щось таке. І так далі. Ну, про те, що лапшу вішає на вухо, ну, тут не могу не погодиться. Летіло, байтіло на коменти, кайф. Ну так, то починали б там капсом писати, там, і так далі, нейкі гэты, якіх там гэты малюнки робіть з усяляких там гэтых символів. Там, бо можна там нейкіх з розных символів, гэтых слэшаў, там, косак, крапок, робіть всякі там штуки, маляваць, картинки всякі. Ну, мабуть, було б прикольно. Але пакуль що тут, колькі тут одночасная колькасць праглядаў 8, хаця мне показывала нават было 9. Трэба зрабіць яшчэ ось куток які-небудзь вольны знайсці. І гэтых адначасныя прагляды таксама ёсць там на амальгаме гэты самы виджет. Чаму не групавалась вуліца? Вуліца групавалась, але лідары не групавалі. Лідары групавалі вуліцу па нядзелях. У нядзелю можна выйсці, сказаць Лукашенку «Уходи, уходи», ось, ён пачуе і пабачыць, як нас шмат, і уйдет. Але Лукашенко вырашыў, што хуй там, нікуды я не пайду. Ось, а хадзіць вы можете колькі заўгодна. Ролики яна казала пра ролики. Пра якія ролики? Пра відэо ці што? Ось. І той же самий, скажімо так, наратив, який там розповсюджувався сярод тих же самих гэтых самих нібито протестовців, що у нас не Майдан, у нас не як в Україні, ви глядите, ми ось там абуток здимаємо, каб на лавочку стать, поглядеть, там, що там, де там менти ходять. Ось, у нас не Майдан, у нас такого не буде. Ось, ну і враховуючи, що чим скончився Майдан, тим, що Янукович ушел, хотя ему там не кричали «Уходи, уходи» по неделях. Ось, а Лукашенко не, тому що не Майдан. Лукашенко застався ось, і все. Тому що «Уходи, уходи» і не спрацювало. Лукашенко так легко не візьмеш, це не Янік. Ну так, тому що, по-перше, Лукашенко, не глядячи на всю ягоную гэту самую паганасць, ён вельмі, ну і смешнасць у ягоных заявах, пры гэтым ён вельмі добры размоўнік.
Тобто ти можеш нават прыходзіць да яго з сваімі нейкімі тэзамі, даводзіць яму, чым ён не правы, і ён цябе проста запіздзіць такім чынам, што ты выйдзеш з ягонага кабінету з адчуццём таго, што цябе проста там насадзілі і павярцелі, і ўвогуле ты неяк не з тымі думкамі зайшоў. Ось, у гэтым плане вельмі добра у яго ўсё працуе з мовай, таму што памятаю, калі там на нейкі завод ён прыляцеў, калі памятаць, былі гэтыя відэа, дзе ён там прыляцеў на свайму там верталёце на завод, і там яму крычалі там уходи, уходи. Ось ён пастаяў спакойна, дачакаўся, калі яны скончаць там крычаць, сказаў спасибо. Ось, і там нейкую сваю прамову штурхнуў. А потым пайшоў просто, ну, ось, просто пайшоў у натоўп. Ось, які ось літаральна толькі што крычаў яму там уходи, уходи. Ось, і пачаў там просто там да нейкіх ёсць відэа запісы гэтага, просто пачаў там падходзіць да нейкіх ось гэтых працаўнікоў гэтага заводу, казаць, ну ось ты там ось, навошта, што ты там ось, чаго ты хочаш там дамагчыся ось гэтым усім, ну ось там пайду я і што, прыйдуць там ось гэта і разваляць гэта ўсё, а я щось там трымаю і гэтак далей. І все, і гэты ось працаўнік там пачынаў, ну так, нельга ж там разваліць, нельга ж там аддаць, каб разарвалі. Ось гэта, якія там лязгаюць тракамі на польскай мяжы. Ось, на вось гэтым узроўні такім ён перапіздзіць любога просто. Так я памятаю бабулю, яка прогулювалась. Українці брусчатку почали розбирати. Він з 93-го року, тобто 32 роки. Ну, не з 93-го, з 94-го. В 94-му були вибори. 94-й вибори, 95-й референдум. В 99-му знову вибори. В 2001-му знову референдум. Там 2 референдуми було. Там після 95-го там уже всі інші референдуми це формальність. Більш було. Тому ось так. Ось так і працює блогерство. Бо коли ти хочеш популярності і проглядів, підставляй сраку. Рухайся сракой наперед у бок Росії. Ось, а коли хочеш неяк, каб гэта ўсё іншым спосабам адбывалася, трэба вельмі шмат укладаць у гэта уласнага часу, уласных грашэй і в першую чаргу уласнага жадання. Ой, у мяне грашэй няма, але калі у вас ёсць, ось тут ёсць QR-код, на які вы можете закінуць грашэй. Мне тут, дарэчы, халепа трапілася, у мяне ў логане раптоўна счэпленне знікла. Ось там штосьці абарвалася, мабыць там, конечно, все вельмі проста, там штосьці сталася з гэтым цыліндрам галаўным гідраўлічным, які там націскае на гэта счэпленне. Ось, але, мабыць, там штосьці і больш сур'ёзнае, мабыць, там усё счэпленне прыйдзецца замяняць. Сёння там со знаёмым з БДК, дарэчы, беларускага добровольчага корпусу. Тому, хто не знае, куды пайсці ваяваць, ёсць беларускі добровольчы корпус. Адцягнулі мы там маю машыну, зацягнулі там мужичкам на гаражы. Мужичкі такія добрыя, нават там шашлыкі нейкія, ну там трошки квасілі, там ну вечар, недзеля. Ось там шашлычка трошки нам далі пажэрці. Ось, і заўтра там ўжо ўсё зробяць, ўсё будзе якасна і не вельмі шмат будзе мне каштаваць, ну, мабыць, там просто нават за запчасціны прыйдзецца там просто аддаць грошыкі. Але зноў ж невядома, што там, якія там запчасціны патрэбна будзе, што там трэба будзе мяняць. Таму любая капейчына, якой вы хацелі падтрымаць вашага, мабыць, не самага улюбленага блогера, але магу сказаць, што, мабыць, хутчэй за ўсё адзінага беларускамоўнага блогера, якога вы глядзіце. Ось, мне было б прыемна, калі б вы падтрымалі. Ось, праз вось гэты QR-код.
Монобанку. Ось, калі не працуе QR-код, то ўнізе пад відэа ёсць пасыланне. А калі вы знаходзіце дзесьці за мяжой, можете скарыстацца платежнай сістэмай PayPal, пасыланне на электронную пошту, да якой прывязаны мой гаманец, таксама ёсць унізе пад відэа. Це, до речі, нагадує, як Андрій Луганський перевзувся. Ну, я не знаю, хто такий Андрій Луганський, якщо чесно. Рухайся з маском, він буде теж пушити. Луганський подумав, що можуть забрати в ЗСУ, і подумав, ну нафіг. Ось, ну, я планую повертатися, принаймні ось зараз почався у мене вже курс. Ось я вам покажу. Бачите, вже по одній ампулці нема. Ось сьогодні зранку я вже тренбалон уколов у очко, каб великим стати качком. Ось, каб завтра вже до тренування щось там почало працювати. Это пропіонат, здається. Пропіонат же? Так, пропіонат. Пропіонат это короткої дії. Ось тестостерон. Ну і стероїд. Ось, тому ось на скільки? На 8 тижнів. На 8 тижнів буду стероїдним качком. Ось, поглядім, до чого це приведе. Які, скажімо так, метаморфози за 60 днів со мною в фізичному плані відбудуться. Я вже так, ну, налаштований. И хавать, пожать там нормально, белок там все, это самое, коли що там протеин себе купить. Ось, бо есть там это самое поради, що нібито треба не 1,5 грами білку на кілограм, а 2 грами, коли ти займаєшся активно спортом, 2-2,5 грами на кілограм маси. Тому будемо глядіти, як все буде відбуватися. Будемо добирати білок. Ось грошики ще трошки зосталися. Тому, як я і кажу, що кожна ваша підтримка грошова, ось на гэты QR-код, ці на PayPal, ці на посилання унізі, вельмі буде доречно. До того, що ще знову ж грошовий. І Логан трошки там перетворився на нерухомість. Баян влупив. Що означає баян влупив? Я не зовсім у темі. Так його справжнє прозвище Серебрянський. Він балотувався від справи громад Порошенка. Ну ми там вже почали те саме. Про того вашого Луганського. Якось він швидко перевзувся, ще в 22-му почав знову вести канал російською. І типу збирати на авто для ЗСУ. Ну, не еду. Я не збираю на авто. Не тая кількість, скажімо так, аудиторії у мене, як збирати на авто. Хоча, ну, гроші сьогодні, до речі, з хлопцем, з яким тягали Логана по Києві, за 22-го року, як він казав, більше за 500 тисяч гривень своїх власних за свого заробку він витратив на ремонт всіляких автомобілів для терору і БДК. Ось і зараз там 97 тисяч ще він винен, тому що там під щире слово, скажімо так, відремонтували бусика. Ось, і зараз чекає, поки там які БДКшні збори закриються, щоб сплатити ось гэта, принаймні. Тому білоруси, скажімо так, не самые популярные в українській этой самой воєнної навіть простори, медійної. Ось, і збори для білорусів так само не вельми-то і добре просуваються. Ще в нього була дівчина 20 років Марія Мідзігон. Коли він звалив, вона перестала вести соцмережі. Ну, це вже там
Треба ще соточку пожати. Соточку так, соточку пожати треба. Зараз поки що я на сьогоднішніх, скажімо так, моїх кондиціях на некалькі паўтораў могу пожать 90. В принципе, мабуть, я бы пожав і 100 на 1-2 рази. Але, ну, не бачу поки що в этом сенсу. Ось тому такое. Ну, то есть, что 80 я на 6 паўтораў одного разу мені було такое. Я там просто трошки проебався, скажем так, з подліком і хотів робити не з, скажем так, як гэта кажуть, не з вольнай вагой, а у тренажери. Ось, і там трошки проїбався. І тому тиснув 80. 80 на 6 паўтораў я роблю. 3 підходи по 6. Тому, мабуть, калі там гэтымі калькуляторами скарыстацца, що, мабуть, я на 1-2 рази соточку би уже і нават пожав би. Але 6 там ще мені треба трошки, як то кажуть, подкачатися і трошки прийти до кондицій і попрацювати над технікою. Тому що, не глядячи на те, що я вже там, ну, так, не перший день тренуюся, але час від часу нема відчування самих тих мишців, які мають працювати. Саме дотично ось жима лежачи. Тому ось поглядим. Ну, думаю, у меня 60 дён на стероидах, причем, ну, доволі якісних. Повинен я так нормально прибавить. Мабуть, навіть до 100 кг дойде моя маса фізична. Бо минулого разу, здається, на 94-95 кілограмах я спинився і зараз уже 86 знову. Тому ось так. Максимум свою вагу жав. Сотки так і не жав, коли ходив. Ну, я ось каля своєї ваги я вже можу жати. Мені 86, і я думаю, 86, коли я на штангу накину, я на 1-2 паўторы я докладно 86 я потисну. Ну, про сотку, не знаю, мабуть би і сотку потисну. Але там треба страхуючий, як був все ж таки. Ось поки що я, напевно, буду тиснути сотку тільки коли я буду впевнений, що я її потисну хоча б на один раз. Тоді тільки там я буду це робити. І то, це, напевно, де-небудь там у середині курсу я зроблю який-небудь день, де просто буду усі гэта практыкаванні рабіць на гэтую самую на максімальную вагу і мінімальную колькасць паўтораў. Там на 1-2 разы, напрыклад, там, і колькі я змагу максімальную вагу взяць. Дзе-небудь тыдзень такі вось зрабіць. Ось, на кожное практыкаванне. Але гэта такое, гэта у перспектыве. Так, ну і бачу, що все, нема ніяких у вас уже більше інших питань, меркувань на рахунок того, що тут як має відбуватися. Тому я вам нагадаю, що було б непогано, якби ви поставили вподобайку, не глядячи на то, як глядите ви зараз у прямому ефірі або у записі. Ось, коли у записі у вас в ogóle є цудовна можливість ще написати і коментар одразу під гэтым відео. Ось, для тих, хто глядить у прямым эфире, як толькі відео скончыцца, можете націснуць аднавіць сторонку. Ось, і яно ўжо будзе у вас як відео, і вы зможете напісаць каментар. Навошта гэта все патрэбна? Для того, каб алгарытмы Ютуба пачалі працаваць і разумелі, што гэта цікавае відэо з цікавай інфармацыяй і прапаноўвалі яго паглядзець як мага большай колькасці аўдыторыі. Ось, у тым ліку і, мабыць, той, якая не прычетна до наших, скажем так, думок і нашого способу життя і розвиття наших, власне, думок. Ось, і праз гэта не расійскамоўны контент на Ютубе мог бы шириться і з кожним днем зрастаць, тим самым выціскаючы расійскамоўны контент. Таму буду вельмі вам удзячны за уподобайки, каментары, рэпосты і гэтак далей.
Ну і сустрэнемся, як звычайна, праз тыдзень у наступную нядзелю о 8 гадзіне. Там уже Трамп, дарэчы, будзе, не будзе яшчэ прэзідэнтам 20-го яго інаўгурацыі, трошкі не хопіць яму. Праз тыдзень будзе Трамп уже прэзідэнтам. Таму чакаю праз тыдзень о 8, як звычайна, пры любых гэтых самых якіх блэкаутах у эфіры я все адно буду. Слава Украіне і жыве Беларусь!